1807 года нарадзіўся Наполеон Орда, вядомы і славуты дзеяч беларускай культуры. Ну, а больш дакладна культуры вялікалітоўскай, бо гэта была культура нашчадкаў вялікага княства літоўскага. Гэта былі дзеячы ліцвінізму так званага, які існаваў, я ўжо гэта распавядаў, ажно да пачатку Першай сусветнай вайны. Стагоддзя. Пасля таго, як знікла з палітычнай мапы Еўропы Вялікае княства літоўскае ў 1795 годзе канчаткова, ось з таго часу і да 1915 года існаваў ліцвінізм. Гэта 120 гадоў. Так вось, Орда быў адзін з дзеячаў ліцвінізму, як і Адам Міцкевіч, як і Ігнат Дамейка, як Ян Чачот, як Філамат і Філарэта. Гэта ўсё быў ліцвінізм. Спачатку быў ліцвінізм, а ўжо потым з'явіўся беларускі нацыянальны рух. Усё ішло па этапах. Ён нарадзіўся, гэты Наполеон маленькі, у маёнтку Варацэвічы Пінскага павету Мінскай губерніі. Тады гэта была Мінская губерня, а зараз гэта Іванаўскі раён Брэсцкай вобласці, вёска Варацэвічы. Вось. Там ён нарадзіўся. Бацька яго, Міхаіл Орда, быў маршалк, гэта значыць правадыр усёй шляхты Кобрынскага павету, а маці яго, Юзэфа Бытрымовіч, была дачка Тадеуша Бытрымовіча, які быў стараста Пінскага павету. Не блытайце, стараста гэта адно, маршалк гэта другое. Вось. Орды паходзілі з татараў яшчэ Тахтамыша, быў такі хан Тахтамыш калісьці, якія пасяліліся на Літве, ну, можна сказаць, на тэрыторыі сучаснай Беларусі, аж у часы вялікага князя Вітаўта, бо Тахтамыш і Вітаўт былі у Хаўрусі паміж сабою. І калі там Тахтамыша хацелі забіць у Ардзе, ён збег сюды. Ну, там іншая зусім гісторыя. А чаму імя такое? Наполеон. А таму, што ў снежні 1805 года, за 1,5 года да таго, як нарадзіўся гэты хлопчык, Наполеон Бонапарт ушчэнт пабіў расейцаў пад Аўстраліцам. І ўсім ліцвінам гэта вельмі падабалася. І калі нарадзіўся хлапчук, а не дзяўчынка, бацька вырашыў: Наполеон, няхай яго будзе вось такі вобраз, які будзе яго натхняць у жыцці. І не памыліўся. Так яно і было. Ось. Наполеон Орда. Добра гучыць. Татарскае прозвішча і французскае імя. А нават не французскае, а карсіканскае. Мы ж дакладна не ведаем. Ён жа з Корсікі быў той Наполеон Бонапарт. Але калі хлопчуку было 2 гады, бацька памёр. І выхоўвала маці. Яна была вельмі адукаваная жанчына і добрая, вельмі таленавітая піяністка. Яна навучыла і грамаце, вывучала з ім матэматыку, і фізіку. Гэта ж трэба было ўсё ведаць. І навучыла граць на фартэпіяна. І добра навучыла. Вось такім чынам ён атрымаў ад маці пачатковую адукацыю, потым у 12 гадоў аддалі ў Свіслацкую гімназію, тую самую, дзе пазней навучаўся Кастусь Каліноўскі. 4 гады ён там вучыўся, а ў 16 гадоў паступіў у Віленскі універсітэт на фізіка-матэматычны факультэт. І 3 гады вучыўся. Але пад канец 1826 года яго выключылі з універсітэту за ўдзел у таемным студэнцкам гуртку «Зарані». А на пачатку 27 года арыштавалі разам з Міцкевічам, з Чашотам, з Дамейкам і іншымі гэтымі вядомымі дзеячамі. І 15 месяцаў ён адбыў у турме, у вязенні. Потым выпусцілі. А ў снежні 1830 года пачалося, як пішуць, паўстанне паўстання шляхты, былой шляхты Вялікага княства літоўскага і польскага каралеўства супраць расейскага цара. На самой справе гэта было не паўстанне, гэта была вайна, бо існавала польскае каралеўства, аўтаномная дзяржава ў складзе расійскай імперыі, створаная з варшаўскага герцагства па ўмовах Венскага
па Венскай дамове. Кангрэс быў такі ў Вене у 1815 годзе. Вось. Гэтае каралеўства мела ўрад, мела войска прафесійнае, і оно аб'явіла вайну Расіі. Ну, спадзяваліся, зразумела, што Францыя дапаможа, Англія дапаможа, бо як яна магло гэтае маленькае каралеўства перамагчы велізарную Расію? Ну, заўсёды палякі надзеяліся, спадзяваліся на Еўропу, а Еўропа ім не дапамагала. Так было і ў 1939 годзе. Заўсёды так было. Ніколі ім Еўропа не дапамагала. А яны ўсё глядзелі на Еўропу. Вось. Так вось Орда, ну і ліцвінская шляхта ўдзельнічала ў гэтай вайне нацыянальна-вызвольнай. Орда пайшоў добраахвотнікам у войска, атрымаў чын капітана, добра дзейнічаў, быў узнагароджаны залатым крыжом вертуці мілітары. Гэта была вышэйшая ўзнагарода польскага каралеўства і, дарэчы, гэта вышэйшая ўзнагарода і сёння ў Польскай рэспубліцы. Як мы б сказалі, герой Савецкага Саюзу. Прыблізна залаты крыж. Вось. Ну, гэтую вайну, гэтае паўстанне задушылі, і Орда быў залічаны у мяцежнікі другога разраду, бо іх усіх падзялілі на 4 катэгорыі. Мяцежнікі першага разраду, другога, трэцяга, чацвёртага. І павінны былі яго выслаць у Сібір. І ён збег пад чужым імем, нейкія там дакументы яму нехта зрабіў, і праз Аўстрыю, Італію паўночную, Швейцарыю прыехаў у Парыж у верасні 1833 года. І праз сваіх сяброў, якія там мелі сувязі добрыя ў уразе, атрымаў, як мы б зараз сказалі, від на жыхарства. Ну, тады гэта называлася адкрыты ліст. І ён жыў у Парыжу больш за 25 гадоў запар у эміграцыі. Вось як. Дзякуючы сяброўству з Адамам Міцкевічам і Фрэдэрыкам Шапенам, якія постаці, ён там меў цесныя сталыя зносіны з бліскучымі зоркамі еўрапейскай культуры. Ну, можна пералічыць, я пачытаю, каб не забыцца нікога. Ферэнс Ліст, Джоакіно Рассіні, Джузеппе Верді, Шарль Гуно, Гектор Берліёз, это ўсё музыкі. Анаре де Бальзак, Анры Стендаль, Іван Тургенев, пісьменнікі. Ну, і каханка гэтага Тургенева, вядомая спявачка Паліна Вярдо. Вось тое кола, у якім ён круціўся. І пад іх уплывам ён пачаў вельмі сур'ёзна займацца музыкай і жывапісам. Урокі кампазіцыі і ігры на фартэпіяне яму давалі Ліст і Шапен. Мне здаецца, кожны музыка мог бы марыць пра такіх настаўнікаў. А урокі жывапісу ён браў у аднаго француза па імені П'ер Жерар. Гэта быў так званы архітэктурны жывапіс альбо архітэктурны пейзаж. І шмат вандраваў па Францыі, па ўсіх суседніх краінах. Там Бельгія, Нідерланды, Англія, Іспанія, Партугалія, нават Алжыр. І ўсюды маляваў гэтыя пейзажы. І агулам ён, ну, а потым, я што да гэтага дайду, маляваў яшчэ і нашы пейзажы у Літве, Беларусі, у Польшчы, на Украіне. Там жа ён ажаніўся на францужанке па імя яе была Ірэна Бегле. Нарадзіўся сын. У 1847 годзе, да, ён як піяніст іграў на вечарынах у дамах графаў-плятараў і князёў чартарыйскіх, былі такія вядомыя дзеячы. Ён акампанаваў на фартэпіяна паэтычным выступам Адама Міцкевіча. І быў, здаецца, выдатным музыкай, бо яго ў 1847 годзе прызначылі дырэктарам італьянскай оперы ў Парыжу. А мы ж ведаем, італьянская опера – гэта лепшая опера на свеце. Не маглі ж прызначыць на такую пасаду чалавека, які быў абы
Які музыка? Это быў вельмі добры музыка, таленавіты, і як выканаўца, і як кампазітар. І ён напісаў там шмат музычных твораў, і романсы пісаў на словы тутэйшых паэтаў, і полькі пісаў, і мазуркі, і вальсы. Всё гэта ён пісаў. Вось. Аднак у 1848 годзе пачалася рэвалюцыя у Францыі, і оперу зачынілі. Акрамя таго, я ўжо сказаў, ён займаўся жывапісам. А ў 1856 годзе расійскі імператар Александр II, які атрымаў ад англічан, французаў, туркаў і сардзінцаў моцны чос у пысу у Крымы, прайграў Крымскую вайну, ён пачаў рэформы, так званая Крымская адліга. І у тым ліку ён выдаў указ пра амністыю ўсім удзельнікам паўстання 1830-31 года. І тады Наполеон Орда пакінуў у Парыжу і жонку, і сына. Добра ён пакінуў, яны так дамовіліся, і вярнуўся на радзіму. І сустрэўся з маці, якая яшчэ была жывая і не бачыла сына 25 гадоў. Вось. І ён пачаў жыць у родных Варацевічах. Гэта было пад канец 1856 года. Але ў 1859 маці сканала. І тады маёнтак канфіскавалі. І ён быў вымушаны арандаваць уласны маёнтак. І вось агулам ён пражыў у Варацевічах 11 гадоў. З канца 1856 па 1867. Потым ён больш не хацеў займацца гаспадаркай, плаціць гэтую арэнду, і ад'ехаў да сваёй малодшай сястры Гартэнзіі, якая па мужу была з Кірмонт, і жыла ў маёнтку Моладава ў Кобрынскім павеце. І там яшчэ жыў 6 гадоў, а 1873 ад'ехаў на Украіну, на Валынь, да свайго сябра яшчэ па вайне 31 года генерала Адама Ржевускага. Той запрасіў яго быць хатнім настаўнікам музыкі. І там жыў амаль што да самай канца жыцця, але памёр ён у Варшаве. А пахавалі яго ў Янаве, гэта зараз Іванова, Брэсцкай вобласці, бо там быў фамільны склеп. Там яго пахавалі. Вось такое жыццё. Пра музычныя яго падзеі я ўжо дзеянні сказаў. Трэба дадаць, што ў 1873 годзе, якраз перад тым, як ад'ехаць на Валынь, ён выдаў граматыку музыкі. Гэта быў падручнік альбо дапаможнік, я не ведаю, як дакладна сказаць, па музычнай кампазіцыі. І такі вядомы кампазітар, як Станіслав Манюшка, наш знакаміты Менчук, адзначыў, што гэта лепшы на свеце падручнік, лепшы на свеце. Нешта гэта каштуе. І сапраўды, па гэтаму падручніку навучаліся у Польшчы, у Расіі, на Украіне музыкі ажно да Першай сусветнай вайны, больш за 40 гадоў. І ён не страціў свае каштоўнасці і па сёння. А як мастак, ён вандраваў па землях былога Вялікага княства Літоўскага і маляваў 308 замалёвак. Потым ён сам расклаў іх па тэчках, па губернях. Вось я зараз прачытаю якіх. З Гарадзенскай губерніі 144 замалёўкі, з Мінскай 64, з Віленскай 50, з Віцебскай 35, з Магілёўскай 15. Гэта палацы і замкі, гэта касцёлы і цэрквы, гэта манастыры і кляштары, і гэта маёнткі выдатных дзеячаў ліцвінскай культуры, дзеячаў ліцвінізму. І яны, гэтыя ўсе пейзажы маюць велізарную каштоўнасць для гісторыкаў і агульных гісторыкаў, гісторыкаў архітэктуры, бо большасць іх уже не існуе даўно. А тыя, якія захаваліся, маюць зусім іншы выгляд. А ў яго аўтэнтычныя выявы. Гэта вельмі, вельмі каштоўна. Вось так ён жыў. Сваё творчае жыццёвае крэда Наполеон Орда сфармуляваў наступным чынам. Калі кожны дзень насіць зямлю ў жмене, праз усё жыццё насыплеш вялікую гару. Так ён і жыў. Ці ведаюць у сучаснай Беларусі
Наполеонаве орду ведаюць. Яго імя носяць вуліцы ў Мінску, у Бярэсці і ў Гародні. Носіць яго імя мастацкая школа у Пінску. У Янаве, зараз гэта Івану, помнік яму стаіць, зрабіў яго скульптор Голубеў. Кніжкі пра яго выдаюць. Вось і я выдаў у 2013 годзе такую кніжку, аўтар Вітаў Чаропка. Наполеон Орда, мастак і муздыка з Беларусі. А ў вёскі Варацевічы на яго радзіме у 2006 годзе адчынілі мастацкую галерэю, там ёсць такі аднапавярховы будынак. А ў 2007 годзе, а ў 2016 скончылі рэстаўрацыю дома, гэтага, які быў іх маёнткам, двухпавярховы, і адчынілі музей. І музей існуе і працуе. Калі ласка, наведаеце, там вельмі ўсё прыгожа. Ёсць што паглядзець і ў доме, і ў галерэі. Вось што я хацеў вам распавесці пра Наполеона Орду.